У эфіры галоўнае інфармацыйнае выданне на тэлеканале «Белсат». У студыі для вас працуе Ольга Старасціна. Вітаю і запрашаю на аб'ектыў, дзе навіны па-беларуску і без цэнзуры. Сзади президент. Серьезно? Снимать его? Лукашэнку злілі. Пакажам, што насамрэч думаюць амапаўцы пра свайго галоўнакамандуючага. В августе мы точно знаем, что уволилось из УВД, Мингорисполкома и ОМОНа 16 человек. В сентябре было более 25, октябрь-ноябрь более 30 человек. Хто пасля Лукашэнкі? Я официально заявляю, что готова возглавить страну в переходный период. 5 гадоў турмы пагражае грамадзянцы Швейцарыі, якая докранулася до беларускага амапаўца. Все были здзіўлены, что вся спрэчка аб тым, что за пашкоджанне фізічнае нанесла моя сестра, оказывается, это царапина на углу глаза, нават якую можна было просто при вяртанні ў аддзел заліць йодам там ці зялёнкай памазаць. Лукашэнку злілі. У публічны доступ трапіла відэа з размовамі сілавікоў, якія не толькі смяюцца, калі бачаць свайго галоўнакамандуючага, але і каментуюць моцнай, нелітаратурнай лексікай. Дзякуючы гэтаму відэазліву мы цяпер ведаем тое, якія загады і якімі словамі аддае Лукашэнка сілавікам. Прыбраць іх, я сказаў. Так неабраны прэзідэнт сустракаў ля свайго палацу беларусаў. Пра тое, як таемнае становіцца яўным, Діяна Радкевіч. Ко мне! Еще 3 давай, быстро! 23 жніўня нядзельны мірны пратэст. Узброены Лукашэнка выходзіць да сілавікоў, каб падзякаваць за разгон мірных пратэстоўцаў. Ініцыятыва «Байпол» апублікавала ўжо 3-е відэа з нагруднай камеры сілавіка. Гэтым разам можна пабачыць рэакцыю амапаўцаў на з'яўленне іхнага галоўнакамандуючага. Калаш у него по себе решил, да? Зазвычай сілавікі застаюцца служыць за нявыплачаных крэдытаў, адсутнасці грамадзянскай спецыяльнасці ці жонак, якія не працуюць. Згодна з інсайдам тэлеграм-каналу «Нік» і «Майк» у Беларусі цяпер больш за 2000 амапаўцаў. Мінскае аддзяленне ўзмацнілі амаль у 2 разы. Спасибо вам, ребята, спасибо. В долгу не останемся. Але і ў гэтым спецпадраздзяленні зрухі адбываюцца. В августе мы точно знаем, что уволилось из УВД, Мингорисполкома и ОМОНа 16 человек. В сентябре было более 25, октябрь-ноябрь более 30 человек. Мы это знаем точно, информация подтверждена. Паводле нашага эксперта, тых, хто звальняецца, замяняюць пераважна на салдатаў тэрміновага прызыву. Цягам іх 1,5-гадовай службы адбываецца ідэалагічнае апрацоўванне. Эксперт па працы з сілавікамі распавёў, як іх вучаць збіваць пратэстоўцаў. Нужно вложить человеку в голову следующую мысль. Ты не будешь убивать людей. Ты там освобождаешь там мир, ты там спасаешь там арийскую расу и так далее, и так далее. В подразделениях, подобных Беркуту, с этим тоже очень плотно работали. Паводле былога следчага Ігора Лобана, нашим силовикам, між іншага, доводять обов'язок оборонять Лукашенку. Для них это бог, которому они, скажем так, поклоняются, потому что им внушили о том, что платит деньги именно президент, дает квартиры, льготные кредиты. Никто же не может подумать, что это все формируется из налогов, да, тех же простых граждан. Мінакі таксама паразважалі, як амапаўцы могуць ставіцца да Лукашэнкі. Вядома, прадаліся за, што ён там ім абяцаў, лепшую будучыню і што ў даўгу не застанецца. Наш гарант ничему не гарант. Они от него зависят. То есть боятся его. Потому что, наверное, если не подчиниться ему, будут наказаны. ОМОНовцы сами с ним смеются, с этого клоуна, да и весь народ смеется. Ёсць меркаванне, што сілавікі застаюцца ў сістэме, бо баяцца панесці адказнасць за злачынствы, пра якія цяпер збіраецца інфармацыя. Гэтак учора запрацавала платформа адзінай кнігі рэгістрацыі злачынстваў, дзе будуць збіраць ды аналізаваць матэрыялы. Діяна Радкевіч, Белсат. Узначаліць Беларусь у пераходны перыяд. Пра гатовасць да гэтага заявіла Святлана Ціханаўская. Палітык паінфармавала, што разам з каардынацыйнай рады распрацавала канцэпцыю правядзення новых выбараў. Праект канстытуцыйнай рэформы, праграма эканамічнай дапамогі людзям і падтрымання бізнесу. Я официально заявляю,
что готова возглавить страну в переходный период. Я беру на себя эту ответственность, потому что знаю, что я не одна. Моя цель – объединить лучших экспертов и демократические силы, чтобы Беларусь подошла к новым выборам с наименьшими шоками. Для этого создан Координационный совет и кабинет представителей по разным сферам, и каждый из них работает в интересах белорусов. Ажно 5 гадоў зняволення за знятую з сілавіка балаклаву пагражае грамадзянцы Швейцарыі. Натуральна, што не ў Швейцарыі, а ў беларускім судзе разглядаецца гэткая крымінальная справа. Але паколькі наш суд самы гуманны суд, то пракурор запатрабаваў толькі 2,5 гады для Наталлі Херша, якая брала ўдзел у жаночым марше. Падрабязней Михаил Пранович. Суд над беларускай з швейцарскім пашпартам пачаўся а палове на 11-ю раніцы і цягнуўся амаль да канца працоўнага дня. Пакуль прысуду Наталлі Хершы не вынеслі. Жанчыну вінавацяць у тым, што яна нібыта нанесла фізічную шкоду міліцыянту падчас затрымання на жаночым маршы ў верасні. Зняла ягоную балаклаву ды падрапала твар. Все были здзіўлены, што вся спрэчка аб тым, што за пашкоджанне фізічнае нанесла моя сястра. Оказывается, гэта царапіна на углу глаза, нават якую можна было просто пры вяртанні ў аддзел заліць йодам там ці зялёнкай памазаць. Я як доктар гэта добра ведаю, але вот з гэтай царапіны разьмут такі вось працэс і амапавец патрабуе спачатку 500, а цяпер ужо 1000 беларускіх рублёў кампенсацыі, якую ён мусіць патраціць як добраахвотная ахвяра для анкалагічнага цэнтра. Гэта ўвогуле было смешна. У зале пракаціўся такі смех. Акрамя 1000 рублёў кампенсацыі Наталья можа паплаціцца і свабодою тэрмінам да 5 гадоў. Сёння пракурор запатрабаваў для яе 2,5 гады калоніі агульнага рэжыму. Пра гэткія вынікі ўдзелу ў мірных акцыях пратэсту жанчына і падумаць не магла, калі ехала ў Менск да сваякоў у адпачынак. Наташа казала, што калі яе затрымлівалі, ей было вельмі страшна. Яна прыехала з другой дзяржавы і ведала, што ў Беларусі дагэтуль уже была колькасць выпадкаў знікнення людзей, смерцяў, забойстваў, гвалтаў. Яна вельмі спужалася, і я вельмі раздзяляю гэту пазіцыю. Вось. І таму яе дзеянне, учынак да гэтага сілавіка, я лічу проста як абарона любога чэснага чалавека ад гвалту. Месца ў зале паседжанняў усім не хапіла. Падтрымаць Наталью прыйшлі дзяўчаты, з якімі яна сядзела 15 сотняў на Акрэсціна і ў Жодзіне, яшчэ паводле першай адміністратыўнай справы. Сярод іх і журналістка Белсату Алена Доўнар. Дзяўчына дагэтуль успамінае, як Наталья ёй дапамагла за кратамі. Калі меня перевели камеру, мне забрали ўсе рэчы мае, то бок я была без рэчаў ніякіх. І вось Наташа мне і ежу сваю давала, і нейкую там пасту, каб зубы пачысціць. І крем свой вельмі так дапамагала. І мне здаецца, у камеры так заўсёды, калі у цябе нешта няма, ўсё агульна становіцца, і кожны чалавек пытаецца дапамагчы іншаму. І вось Наташа была именно такім чалавекам. І пасля сваіх далейшых сотняў, калі мяне прывялі на Абрановичы, я ўся вспамінала бо гэта чалавек, які надаваў мне моц увесь час. Пільна сочаць за развіццём справы таксама дыпламаты і суполка беларусаў у Швейцарыі. Амбасадар у Менску асабіста прысутнічаў на паседжанні і ўжо некалькі разоў наведваўся да Наталіі ў следчы ізалятар. Михаил Пранович, Белсат. Яшчэ 15 фігурантаў крымінальных справаў праваабаронцы прызналі палітычнымі зняволенымі. Цяпер палітвязняў у нашай краіне 161 чалавек. Пры гэтым найбольш груба парушаюць закон тыя, хто мусіць сачыць за яго выкананнем. Пра сённяшнія судовыя працэсы Ірына Дарафійчук. Па факце катаванняў супраць сілавікоў не распачалі ніводныя крымінальныя справы. Не ўдалося дамагчыся справядлівасці і Пінчуку Дзянісу Сядых, затрыманаму і збітаму 10 жніўня. За нібыта ўдзел у несанкцыянаванай акцыі яго пакаралі штрафам, а адразу пасля сканчэння тэрміну аплаты забралі аўтамабіль і заблакавалі рахункі. Следственный комитет в рамках уголовного дела
против фонда BuyHelp, заблокировал мне все личные карт-счета, лишил мою семью средств существования. Счета были арестованы, была со счетов изъята крупная сумма денег, гораздо превышающая финансовую помощь от фонда BuyHelp. Віцяблянка Людмила Конан, шматдзетная маці, правяла ноч у пастарунку, хоць закон гэта забараняе. Затрымалі яе ў Віцебску пасля акцыі. Справу ў суде Першамайскага раёну развязалі папярэджаннем. Штраф не налічылі, аднак суддзя ўсё-такі не палічылася з тым, што я не ўдзельнічала ў гэтай акцыі. Напроч адказваюся лічыць сябе віннай. У акцыі я не ўдзельнічала. Іншаму жыхару Віцебску Александру Кірыленку прысудзілі сёння 2,5 года пазбаўлення волі ў калоніі агульнага рэжыму. Суд Кастрычніцкага раёну Віцебску прызнаў яго вінаватым ва ўчыненні гвалту ў дачыненні працаўніка органаў унутраных справаў. Прысуд вынесла суддзя Інна Грабоўская. Крымінальную справу ў дачыненні 33-гадовага праграміста распачалі за інцыдэнт, які адбыўся 6 верасня ў Віцебску. Адна з удзельніц пратэставага маршу сарвала маску з твару прапаршчыка Юрыя Валейчанкі. Той спрабаваў яе затрымаць, але Александр Кірыленка уступіўся за жанчыну. Его уводили на глазах у всего честного народа в наручниках, руки за спиной, и содержали как животное в зоопарке, в клетке. Человека, приговор в отношении которого еще не вступил в законную силу. Пакаранне ж, на думку праваабаронцы, магло быць і мякчэйшым. Тым больш, што пацярпеламу ўжо сплацілі маральную кампенсацыю, і ён не настойваў на пазбаўленні волі. Ужо кампенсаваў шкоду 25 рублёў 52 копейкі і падсудны ў крымінальнай справе, якую разглядалі сёння ў паставах. Алексея Казлоўскага вінавацяць у тым, што ён у ноч з 16 на 17 кастрычніка на аўтобусным прыпынку ў паставах зрабіў надпісы «3% і «Саша, ты уволен», ды намаляваў бел-чырвона-белы сцяг. Для такой на мой погляд, нязначнай справы, як пару надпісаў, было задзейнічана стокі людзей і стокі там паперы пераведзена. За такое шыць белымі ніткамі, такое, гэта проста не адпавядае ніякаму здароваму сэнсу. Пракурор Ігор Волынец запатрабаваў для падсуднага месяц арышту. Прысуд у справе агучаць у панядзелак. Пасля некалькіх пераносаў справы 10 сотняў арышту прысудзілі каталіцкаму святару з Расонаў Вячаславу Барку. Прыгавор незаконны, яны злачынцы. Суд над ксяндзом пачаўся 1 снежня за тое, што на сваёй старонцы ў сацыяльнай сетцы ён размясціў плакат Уладзіміра Цэслера. Я размесціў мастацкі твор славутага мастака Цэслера «Стоп лукашызм», і я не размяшчаў нямецкай фашыстоўскай свастыкі. Я размесціў гэты плакат, паказваючы свой пратэст супраць насілля, якое адбылося вельмі ярка выражана ў нашым грамадстве ў Беларусі ў жніўні месяцы. Адміністратыўны працэс супраць сябе ксёндз Вячаслаў Барок лічыць палітычна матываваным. Паўмесяца таму святара выклікалі ў следчы камітэт, патрабуючы тлумачэнняў у справе ягонага YouTube-каналу, дзе між іншага ён разважае і пра палітыку. Ірына Дарафейчук, Белсат. Сёння міжнародны дзень людзей з інваліднасцю. У Беларусі іх каля 500 000. Дзяржава абяцае ім сацыяльную абарону. Як гэта адбываецца на практыцы, распавядзе Алена Дубовік. Протоколы обыска, протоколы изъятия личных вещей. Это из центрального рода. Гэтую тэшку Мікалай, інвалід другой групы, сабраў за апошні месяц. На яго і ягоных сямейнікаў складаюць адміністратыўныя пратаколы за нібыта ўдзел у маршах. Пры гэтым доказная база выклікае пытанне. Мы живем в таком районе, как сейчас они говорят, да, что у нас центр города, Червякова, площадь Перемен, стела 500 метров от нас. Вот я как жду. Тут, потому что то, что мне предъявили в РОВД, биллинг, то, что я находился. Вот я жду вызовов, жду повесток, жду, что ко мне придут опять и скажут, что вот вы находились там. Ну а как? Говорю, а где мне надо быть? Мне уезжать по воскресеньям из города или как? Или в субботу там выезжать? У сям'і канфіскавалі ўсе мабільныя тэлефоны і апошнія 100 рублёў, на якія меліся жыць некаторы час. Фінансавае становішча ў бандарэнкаў складанае. Мікалай не можа працаваць. Я не вижу ступеньки, не вижу цвета светофора, я не вижу номера ни транспорта, ни лица, я не определяю лица.
Просто мы сейчас выживаем фактически, потому что сейчас вот мы все трое, дочка, жена, мы живем на пенсию по инвалидности мою 240 рублей. 4 гады Мікалай меў першую групу інваліднасці, што дазваляла ягонай жонцы даглядаць яго і атрымліваць дапамогу. Але 3 гады таму першую групу замянілі на другую, тым самым пазбавіўшы дапамогі. На ўсю сям'ю працягваюць ціснуць. Это очень тяжело. У меня давление со стороны школы в плане социальных педагогов и моего классного руководителя. Адказваючы на пытанне, чым дапамагла дзяржава сям'і, Мікалай згадаў гадзіннік, што паведамляе час, і деревянную палку, с которой можно ходить по улице. Ну, вот на этом помощь закончилась. У Беларусі каля паўмільёна асобаў з абмежаванымі магчымасцямі. У Менскай вобласці іх каля 90 тысяч, у Менску каля 120. Пандэмія каронавіруса не толькі абвастрыла ранейшыя праблемы інвалідаў, але і дадала новыя. Например, человеку в коляске крайне сложно, в принципе, обеспечить дистанцирование. Он постоянно руками прокручивает, и, то есть как это сделать? Человеку незрячему, который живет во многом на ощупь, крайне сложно дистанцироваться. Людям с отсутствующей или очень слабой иммунной системой это большая проблема. І яшчэ адной праблемай сталіся затрыманні ў планавым лікаванні ды шпіталізацыі, у якіх асабліва маюць патрэбу людзі з інваліднасцю. Паводле Сяргея, падчас пандэміі і палітычнага крызісу пытанні інваліднасці сышлі з парадку дня, але ёсць і некаторае паляпшэнне. Мы точно продвинулись в отношении стандартов доступности в архитектуре, строительстве и дизайне наших пространств. Сёння людзі з інваліднасцю меліся выйсці на менскія вуліцы на марш, але сілавікі затрымалі некалькі чалавек яшчэ да пачатку акцыі. Затрымлівалі нават людзей у інвалідных вазках. Алена Дубовік, Белсат. І людзей з інваліднасцю, і пенсіянераў масава судзяць. 35 судняў зняволення і 4000 рублёў штрафу. Такое пакаранне вынеслі суды 5 удзельнікам маршу пенсіянераў. Падрабязней распавядзе Галіна Бакунчык. Інжынер-навуковец у мінулым, а цяпер пенсіянерка 73гадовая Святлана Вяргейчык за марш пенсіянераў пакарана штрафам 765 рублёў. Але галоўнае, засталася жывой толькі дзякуючы сваёй каляжанцы, медыку паводле адукацыі. Асфиксию вызвали, они мне куртку, шапку, все придушили и кинули бусики на полу. И второй еще лег. Людмила Игоревна, она медработник, и она говорит, она умирает. То есть у меня уже хрипы пошли, потому что... И только тогда они меня отпустили. Яшчэ адну 71гадовую пенсіянерку, інваліда другой групы Людмілу Паўлаву, затрымалі тройчы. Адабралі рэчы, ды прысудзілі штраф 510 рублёў. Для меня это тяжело морально, но я горжусь молодежью, которая выходит, потому что там такой подъем, такая вера в будущее, в свободу, и я горжусь своими детьми. Толькі падчас апошняга марша пенсіянераў былі затрыманыя 14 удзельнікаў. Частку пакаралі агулам на 35 судняў зняволення і на 4000 рублёў штрафу. І суды працягваюцца, кажа лідарка пенсіянерскай арганізацыі. То, что творят наши власти с нашими пожилыми людьми, это вообще даже в голове не укладывается. Это геноцид людей пожилого возраста. Потому что посадить на сутки человека, это вообще, даже молодого человека, это стресс, это большой стресс. Но когда вас хватают на улице, бросают на пол и давят ногой человека, которому 73 года, моему возмущению нет предела. Я сама получила 25 суток, я не знаю за что. Цяжкія псіхалагічныя траўмы, асабліва ў людзей сталага веку, прынамсі выклікаюць абвастрэнні хранічных захворванняў. Але доўгатэрміновы стрэс беларускае грамадства ставіць перад адмыслоўцамі новыя заданні. В последнее время интересный такой запрос появился, которого раньше не было. Люди обращаются с психологом, чтобы как-то для себя разрешить чувство вины, которое формулируется примерно так. Я чувствую себя виноватым, потому что я недостаточно сделал для протестов. Есть такое ощущение, что мы все находимся в таком хроническом стрессе, и он накапливается. Псіхолагі раяць, незважаючы на рэпрэсіі, кожны чалавек мусіць памятаць, што ён не вінаваты. Галіна Бакунчык, Белсат. Прэстыжную ўзнагароду за правільны лад жыцця літаральна некалькі хвілінаў таму уручылі праваабарончаму цэнтру «Вясна» і яе кіраўніку Алесю Беляцкаму. Часта гэтую ўзнагароду называюць альтэрнатыўнай нобелеўскай прэміяй.
Алеся Беляцкага адзначылі за рашучую барацьбу за рэалізацыю дэмакратыі і правоў чалавека ў Беларусі. Паводле Стокгольмскага фонду ён дзесяцігоддзямі бараніў правы асобы. За сваю дзейнасць Беляцкі атрымліваў штрафы, зазнаваў арышты, а таксама крымінальны пераслед, пазбаўленне волі на 4,5 года з канфіскацыяй маёмасці. У сваёй прамове Алесь Беляцкі адзначыў, што гэтая прэмія моцна падтрымлівае маральна, а таксама сігналізуе ўладам Беларусі, што свет ніколі не прыме таго, што цяпер адбываецца ў нашай краіне – дзяржаўнага тэрору. Дзяржаўны тэрор зазнаюць і прыхільнікі Александра Лукашэнкі. Падобна, што суддзі не вераць, што нехта можа шчыра падтрымліваць Лукашэнку і арыштоўваюць гэтых людзей на 15 сотняў. Больш пра гэта даведаемся з размовы дня, адразу пасля аб'ектыву. У мяне ж на гэтым усё. Хай усё будзе добра, беражыце сябе.